Гатуй, ратуй. Зараз буду гатаваць нарэшце я. Прынамсі штосьці. Прыгатую вам гумус. Бярем квасольку, хвасольку, ці як у вас яе клічуць. Закідаем яе сюды. Спадзяюся, што вы мяне чуеце, бо я без мікрафону або без мікрафону. Ось. Закинули сюды хвасольку. О, тут ёсць яшчэ штосьці. Пустая хвасолька. Гэтага не трэба. Так, далей пачынаем бжык-бжык. Оу. Робім бжык-бжык. Робім бжык-бжык хвасольцы. Дадаем алей з аліўкаў. Аліўкавы алей. Колькі хочам. Мне здаецца, столькі хочам. Ну, можа яшчэ. Вось, дадаў алей. Я дадаў вось столькі алею. Спадзяюся, вы бачыце. Не ведаю, ці вы бачыце. Вось. Як-небудзь ацаніце, колькі там алею. Потым я раблю бжык-бжык. Потым я раблю бжык-бжык. Дадаю соль. Абавязкова гімалайскую або гімалайскую. Як казаў мой тата, адпусціце мяне ў Гімалаі, там мае продкі соль здабывалі. Так мой татка казаў. Так ты казаў? Так, да, мне в кофе надо добавить. Скрали соль. А тебе надо? Так, Тебе треба? давай, давай соль. То я там каву роблю без соли. Ось, ну, бачите, чалавеку трэба соль для кавы. А куды дадаеце соль вы? Напишите ў каментарах. Ці вы мяне бачыце навогул? Я зараз пагляджу. Ну, маеце бачыць. Я можу крыху вось так зрабіць. Глядзіце, якая забаўка атрымліваецца. Ці атрымоўваецца. Пішыце у каментарах, як лепей. Смакота ўжо. Дадам часнок. Дадам часночку. Гэта часнок. Усё можна дадаваць соль, часнок, усё можна дадаваць па смаку. Можна нават лямончыку дадаць. Так? Калі сильно дасі па смаку, яму будзе больно. Вось так. Спадзяюся, што вы чулі, што ён наказаў. Наказаў рабіць. А лямон-то цытрынкавы.
лыжачкі няма, каб гэта ўсё зграбсці. Ну, добра. Можна дадаць і перчыку. Гэта ўсё адзін і той жа перац, проста ў розных стадыях, на розным, ну, рознае жыццё. Адныя і тыя ж людзі, а бачыце, якія яны розныя. Адзін такі, другі яны. Перчыку дадаў. Чаму б не? Ось. Бачыце, спадзяюся. Ну, покуль можна дадаць яшчэ кропу. А, тут ёсць лямон. Не лямон гэты. Цыбулька. Успомніў. Цыбульку можна дадаць. Наразаем цыбульку. Нарезали цибулю. Додали. Вот. І жорстка. Усё треба бжик-бжик. Не, ну ви бачите, соль де лимон. А мог цитринки додать? Был бы цитрамон там. А пакуль можете написать у коментарях, як вы ставитеся до каляндры. Я добра. Можно левой рукой. Треба ось так от бжик-бжик до одностайной массы. Одностайность має бути. Поспробую. Смакота. Я би гэта зараз з'їв. Мабуть, і з'їм. Так. Ну і як вучив татусь Кастусь, ось гэтак пальчиком. Чик, чик, чик. Як вучив, гэтак і навучив. Смакота. Крыху перчик не добил. А так смакота. Ось. Ну и можно додать зеленушки. Просто вот так. Чик, чик, сюда. Назеленить. Кропу. Я jeszcze бжикну. А потім додам уже для пригожості. Все, схопил. Все, доел. Ось усё і готово. Смакота. Смачний біягумус. Для пригожості. А петрушка з часником. Рам-пам-пам, бум-бум-бум. Тому подписывайтесь на канал, ставьте подобайки.
гэта былі гатавайкі. Гэта было гатуй, ратуй. Вось.